Шановні глядачі, рада вітати вас на нашому каналі. Паспрабуйте сконцентрувати зараз усі ваші добрі думки, усю упевненість у собі. Сконцентрувати її десь тут, поміж ваших бровей. І глядячи зараз мені у очі, кажіть, у мене усе отримається. Я здольна. Я нікого не буду слухати з тих, хто каже мені бридкі речі. Я побудую свою будучиню сама. Шчаслівай. Гэтае полымя будзе падаграваць ваш патэнцыял і дасылаць вам гарачыя пуцёўкі паўсюль, дзе вы захочаце. Подписывайтесь на наш канал па новыя пазітыўныя афірмацыі. Радыя вітаць. Перш за ўсё, нам патрэбна пазнаёміцца. Мяне зваць Караліна Палякова, я з Беларусі і я займаюся рознымі візуальнымі практыкамі. Першапачаткова я пачала як фатографка і здымала людзей, у асноўным людзей у розных іх постацях. Яны там былі і на вяселлях, яны былі на вечарынах. Я шукала цікавых людзей у іхнім асабістым свеце ці падчас таго, як я працавала фотарэпартэркай. Гэта таксама мяне натхняла знаёміцца з новымі людзьмі, з новымі някімі плынямі, якія адбываюцца ў адным горадзе ці ў адной краіне, што, канешне, мяне моцна натхняла, варушыла і забаўляла, каб я спрабавала знаходзіць усё новыя і новыя кірункі ў сваёй візуальнай практыкі, каб я не толькі абмяжоўвалася фатаграфіяй, але і перайшла ў выніку на маленькія анімацыі, а пасля ўжо перайшла ў вытворчасць відэа. Але ў мяне захаваліся вельмі добрыя стасункі з фатаграфіяй самой. Я разумею, што мне моцна падабаецца, але чым больш я глядзела на свае здымкі, я разумела, што ўсё, што я раблю, гэта я імі любуюся, гэтымі краявідамі, гэтымі нейкай глыбінёй, і думала, што мне ўсё хочацца прабіць далей, зрабіць неяк так, каб гэта забаўляла мяне асабіста яшчэ больш. І таму я старалася, намагалася у пэўным сэнсе адчыніць новыя гарызонты, даляцець да новых гарызонтаў, як гэтыя птушкі, імкнуцца туды, і вось так і фантазія таксама рвецца, калі я гляджу на свае здымкі, разумею, як прыкладна можна спалучыць розныя фотаздымкі неба, прыроды, індустрыяльных пейзажаў, і як гэта можна пры дапамозе маштабу і глыбіні перспектывы, як гэта можна перабудоўваць у новую такую рэчаіснасць, якая нібыта фотка, а нібыта не фотка, нібыта там я гэта бачыла ці не бачыла. І пасля, калі наглядзішся на гэта, ўжо падаецца, што і аблокі на небе там складаюцца ў нейкія такія дзіўныя краявіды. Тут аўтапартрэт, дзе я разглядаю Днепр з Закапанамі ці з Карпатамі. Падчас ужо вандроўкі маёй па свеце з выезду з Беларусі. І гэта спалучэнне фатаграфіяў і некая трэніроўка фантазіі таксама рабіла для мяне штуршкі для таго, што гэта ўжо і не хочацца, каб была статычная выява, і для гэтага ёсць інструмент відэа і анімацыя, які дапамагае выказвацца больш доўга, раскрываць сваю рэжысэрскую ідэю ці наогул сваю там аўтарскую ідэю. Даць гледачу і сабе больш часу дзеля таго, каб раскрыць нейкія дробязі і распавесці гісторыю, гэта галоўнае. Чаму менавіта фатаграфія пачала быць такім асноўным кірункам, асновай, базай майго творчага шляху? Праз тое, што гэта самы просты кайф атрымліваць асалоду ад жыцця. Праз тое, што сонейка ёсць кожны дзень, ці электрычнасць таксама шмат дзе ёсць, і можна бачыць, як па-рознаму святло адбіваецца, як то на сцяне ці на чалавечым твары, калі прабіваецца праз фіранкі, ці як адлюстроўваецца ад іншага будынку. То бок, гэта самае лёгкае узняць у сабе радасць ад дробязі, якую бачыш. І вось праз гэта я думаю, што я ў пэўным сэнсе падсела на святло, і таму працу сваю з гэтым вже і звязала, бо я так разумею, што атрымлівалася ў мяне неплохо. Фатаграфія памерам 9:15 у пэўным сэнсе дапамагла мне пабудаваць цалкам такі падмурак майго візуальнага
погляду візуальнай стратэгіі, нават можна казаць, майго жыцця прафесійнага. Я пачала з таго, што здымала людзей на пашпарт. Цікава, колькі людзей праз мяне прайшло, невядома. Але так, крок за крокам я фатаграфавала людзей, а пасля пачала глядзець трохі вышэй і бачыць, што адбываецца навокал мяне. Што моцна мне падабаецца ў відэавытворчасці, што ў нас заўжды ёсць шанец зрабіць адбітак свайго унутранага на знешняе і пасля яшчэ паказаць гэта гледачу. І таксама ён варушыцца, то бок на фатаграфіі гэта адно, гэта больш разгул фантазіі гледача, а тут у відэа ёсць магчымасць запрасіць людзей у свой унутраны такі свет. У пэўны час я пачала працаваць як фотарэпартэрка ў часопісе 34 магнет. Гэта авангардны часопіс, які пакрываў тэматы мастацтва, тэматы музыкі і розных своеасаблівых людзей і іхніх заняткаў. І вось там я менавіта магла рэалізоўвацца як і відэамейкерка, і візуальная сторытэлерка. Ну, то бок у мяне атрымлівалася рабіць фотаграфічныя гісторыі, я бы так казала. І тут ёсць кавалак адной, дарэчы, калі у Менск прыехаў такі хлопец з Фінляндіі. Ён пабудаваў у сваёй машыне дом. Беларусь адрозніваецца тым, што там заўжды вельмі чыста. Там усё так стрыльна зроблена, што ніякае графіці на вуліцы не жыве. І нават калі ты хочаш перафарбаваць сваю машыну, трэба гэта ўдакладніць у тых органаў, якія за гэта адказныя. І ён, як грамадзянін іншай краіны, вырашыў, што ён хоча быць такім дрэнным хлопцам, такім, які зробіць графіці сабе на машыне менавіта ад мясцовых хлапакоў. І пасля, калі я выстаўляла гэтую фатаграфію на выставе ў бары «Хуліган», гэта ў Менску, гэтыя две фатаграфіі, такім чынам яны і стаялі. Я пачала бачыць, што пасля такой экспазіцыі у людзей нараджаюцца пытанне, ці гэта адна фотка, вы што падпалілі гэтае поле, а ў выніку гэта две фатаграфіі, якія так склаліся амаль выпадкова, але, канешне, як трэба. Падчас маёй працы ў 34 магнет са мной вырашыў пазнаёміцца Сергей Михалок, музыка, які, я думаю, моцна паўплываў на розныя пакаленні гэтай краіны. І ён звярнуўся да мяне і кажа: «Хачу, каб зрабіла нам кліп». Я ніколі гэтага асабліва не рабіла, але заўжды хацела і памятаю, што ў дзяцінстве неяк сабе праграмавала такога кшталту будучыню. Таму пагадзілася і з гэтай пары рабіла кліпы для іх некалькі гадоў. Першай маёй працай для гурта «Ляпіс-98» была праца «Брежнев». Яна была пра тое, які погляд на сучасныя палітычныя абставіны ёсць у дзяцей, што для дзяцей гэта часцяком нічога не вядома, і якімі бы страшнымі не былі абставіны, яны могуць разглядаць гэта з пункту гледжання свайго такога фантазёрскага розуму, такога шчырага і незапятнанага некай нянавісцю. Праз 5 год у папярэднім, у 2022 хіба, я ездзіла ў Берлін, і яго паказвалі падчас берлінскага кінафестывалю як частку працы з Беларусі, такіх кароткіх відэа. І гэта для мяне, канешне, было радасна і цікава пабачыць яе на велічэзным экране, калі рабілі мы некалькі тыдняў на такім. Дарэчы, калі ёсць зацікаўленасць зрабіць хоць штосьці, то часцяком любы інструмент будзе для гэтага зручным. Будь то айфон, тэлефон, любы тэлефон ці паперка з асадкай, на якіх можна зрабіць свой мульцік, там менавіта робячы фоткі, складваючы іх і відэа. Ну, карацей, я адчуваю, што вельмі важна быць смелай і упэўненай у сэнсе таго, як хочаш выказацца. І у гэты момант, пэўна, трэба трошкі запамятаваць аб тым, што ёсць яшчэ людзі, што нехта гэта рабіў, бо так, як ты, гэтага ніхто не зробіць. А гэты кліп — гэта Эдельвейс. Я яго зрабіла шмат пазней, але ўсё адно выкарыстоўвала калажныя тэхнікі ў ім. Дарэчы, жанчына ў гэтым кліпе зараз выглядае вельмі падобна да мяне, сядзячы за гэтым круглым сталом. Звярніце ўвагу. Можа, яна праецавала сабе гэтую будучыню, невядома.
Ну, гэта песня шлягер, і гэты кліп такі рознакаляровы, там мужчына, жанчына ніяк не могуць сустрэцца, і невядома, ці ён яе прыдумаў, ці яна яго прыдумала, то бок хістанне ў чаканні адно аднога, ці уяўленне адно аднога. Адна з моих любімых працаў, яна не такая зусім папулярная, як тыя, якія я рабіла для ляпісу, але я адчуваю там сябе вельмі моцна. Гэта кліп на песню «Галочкі» ад гурта «Шума». Там мы адлюстроўвалі суму беларускай жанчыны, гэта народныя спевы. Яе суму па тым, што надышоў час выйсці замуж, надышоў час ісці ад сваёй маці, сысці ад сваёй жаночай падтрымкі. Яна плача, з ветрам у галаве адпіраюцца ад таго, каб выходзіць замуж не за таго, за кого яны хочуць. Часам падаецца, што мы жывем у адной рэальнасці. Але гэта не так. У кожнага і ў кожнай яна свая. Нашыя погляды пабудаваныя на нашым уласным досведзе і тым, праз што мы прайшлі ў гэтым жыцці. Гэты выпадковы набор абставінаў дапамагае нам адшукаць падабенства паміж рознымі індывідамі, іхнім культурным ходам і светапоглядамі. Так, гэта дае нам разумець адно аднога лепей і спачуваць адно адной. Як у жыцці суб'екты, так у калажы аб'екты розных формаў напаўнення бэкграунду і колеру могуць складацца ў адну крэпкую кампазіцыю, дзе ўсе аб'екты і суб'екты падтрымліваюць адно аднога. Такім чынам я зразумела, што магу выкарыстоўваць розныя сродкі для гульні з рэальнасцю, будь то відосы, ці фоткі, ці вопратка, ці скульптура, напрыклад. І гэта заўжды можа значыць нешта больш, чым проста фотка ці проста футболка. Калі вам цікава даведацца, якімі шляхамі я прабіралася і якімі інструментамі карысталася, і пасля ўжываць іх у сваім уласным досведзе на свае ўласныя ідэі, то, калі ласка, працягвайце глядзець гэтае відэа да канца. Падчас працы рэпартажным фатографам у 34 Магнет я аднойчы атрымала такую задачку, што мне трэба было сабраць фатаграфіі мужикоў з татуіроўкамі. Гэта, канешне, зараз суперпапулярная тэма, калі людзі ходзяць з татуіроўкамі, але сярод людзей з такога больш сталога ўзросту у Беларусі, у Менску, дзе я іх знаходзіла, гэта часцяком сведчыць, што чалавек прайшоў савецкую турму. Для мяне было цікава з імі весці нейкія размовы, ці з імі быць нейкай карышых і там паказваць ім свае татуіроўкі. І такім чынам у мяне атрымаўся такі цэлы набор, цэлы альбом гэтых фотаздымкаў. І часам, калі ты за чымсьці следзіш, калі ты нешта да сябе заклікаеш, то гэта і прыходзіць. Я так разумею гэтае жыццё. Таму, калі я аднойчы апынулася пад крамай «Маладосць», якая прадавала кнігі ў Менску, да мяне падышоў чалавек весь у татуіроўках і кажа: «Сфотаграфуй мяне тут». А я думаю, так даўно хацела кагосьці там сфотаграфаваць. І зараз гэта адна з такіх маіх выбітных прац, бо я яе зрабіла на футболках. Акрамя татуіровак на целе героя маіх фотаздымкаў, Савецкі Саюз яшчэ пакінуў шмат чаго на тэрыторыі Беларусі. Часам падаецца, што і менталітэт, але мне, якая нарадзілася ў час ужо постсавецкі, у час, калі разгойваліся тэхналогіі і пачынаўся інтэрнэт, і мы разумелі ўжо больш па-за межамі краіны, у якой мы жывем, мы маглі бачыць розныя досведы людзей ужо на карцінках у інтэрнэце, то і гэтыя словы, якія віселі над намі, ці тыя сімвалы, якія захаваліся з савецкага часу, у Беларусі я на іх ужо магла глядзець па-іншаму. Можна было разбіраць гэтыя словы на кавалкі, і адбываецца досыць цікавая гульня сэнсаў у семантычным плане. На ўсім вядома, што бес смерцен. Гэта першае, што трапляе на погляд. І я пачала разглядаць і думаць, што гэта яшчэ можа
значыць, як гэта яшчэ можа ўплываць на людзей. Я глядзела на гэтае слово і падумала, што гэта менавіта тое, што знаёмая і вядома амаль любому мінчуку ці асобе, якая звязана з Беларусію. Я падумала, што замест таго, каб раздзяляцца, а зараз у час, калі шмат беларусаў з'ехалі з краіны, гэта вельмі лёгка нам апынуцца на адлегласці адно ад адным як фізічна, так і маральна. Цяжка прыладкавацца, цяжка, каб не хістала з боку ў бок, калі дома няма побач. Таму я падумала, што я магу зрабіць такую акцыю, выпусціць кашулькі, футболкі, на якіх будзе напісана менавіта гэтае слово, але таксама у жаночай версіі праз тое, што жанчыны ж у Беларусі таксама ёсць, і мы гэта бачылі. Я падумала, што гэта такі феміністычны выказ таксама аб тым, што як бессмертна, так і бессмертна таксама. Што мне падабаецца ў творчасці наогул, што як толькі ты яе адпускаеш, рэакцыя людзей адкрывае яшчэ больше і большыя сэнсы. Нават мая рэакцыя, чым больш я гляджу на штосьці, чым больш я віжу распаўсюджанне, тым больш я разумею сэнсаў у гэтых словах. У Беларусі існавала два напісання беларускай мовы: кірыліца, што бліжэй да расійскай мовы, і лацініца, што бліжэй да еўрапейскіх суседзей Беларусі. Апошнім часам лацінская версія была выключаная з беларускага асяроддзя, а я вырашыла, што магу яе закрепіць тым, што зраблю футболкі, у якіх людзі будуць хадзіць, і гэта несмяротна захаванае напісанне лацінскімі літарамі беларускай мовы. Падчас усяго свайго шляху я разумела, што увесь свет, у прынцыпе, пасуе да таго, каб карыстацца ім у сваіх мастацкіх выказах, у сваіх пажаданнях для выказу і у сваёй рэфлексіі на тое, што адбываецца ў тваім асяроддзі і атачэнні. Такім чынам, у мяне ёсць фотакартка, якая была зроблена у Менску. Я падумала, што будзе вельмі добра зрабіць такі канделябр, падсвечнік з таго месца, што таксама будзе дабаўляць сувязі людзям з месцам, адкуль яны прыехалі, з месцам, па якім яны таскуюць і куды ім цяжка зараз вярнуцца праз шэраг абставінаў. Як будуецца агулам творчы працэс ад самога пачатку? Напрыклад, да мяне прыйшла некая ідэя ці замаўленне. Спачатку я адслухваю ці пракручваю гэтую думку ў галаве шмат, а пасля пачынаю запісваць. І пры тым, што я не шмат раблю нейкіх спісаў ці яшчэ чаго, я ўсё адно намагаюся запісваць фізічна рукой нешта ў нататнік, толькі дзеля таго, каб лепш даставаць са сваёй галавы розныя думкі, бо пакуль нашыя думкі ў галаве, яны падаюцца досыць велізарнымі такімі глыбамі, са вялікім сэнсам, а калі я пачынаю іх запісваць у нататнік, то яны ўжо зусім маленькія, я вялікая, сижу над імі, і ўжо, значыць, яны значна менш. Такім чынам у галаве не так цесна становіцца. Таму я беру песню, напрыклад, ці нейкі сэнс і пачынаю яго распісваць, якія могуць быць асацыяцыі, якія могуць быць падобныя сэнсы, якія могуць быць кантрасты, ці што я бачыла ў жыцці на ты ці іншы тэмат. Гледзячы на гэты нататнік, я магу знайсці, якімі праектамі я займалася за апошні год, і гэта, канешне, супер радасна пабачыць, што гэта зроблена. Напрыклад, вось гэта кліп гурта «Разбітае сэрца пацана». Гэта беларускі гурт, дзе мужчына ехаў на ровары. І я гэта замалявала проста малымі сімваламі, проста дзеля таго, каб было лягчэй перадаць актору і перадаць аператару, пра што мы наогул тут здымаем кліп. Спачатку мы здымалі проста на зялёным фоне, а пасля дабудавалі сучасную беларускую рэчаіснасць у такім сатырыстычным, трохі праз слёзы выглядзе.
Яшчэ адно з суперважных практыкаванняў, якія я выкарыстоўваю, гэта такое пісьмо амаль без розуму, амаль без думак. То бок можна сесці, абраць адную тэму і на яе проста накідваць шмат таго, што прыходзіць у галаву. На прыкладзе відэа «Разбітага сэрца пацана» пра ровар я покажу, что у меня уже было написано здесь в таким выгляде потоку моей сведомости, плыни моей сведомости. Дельтаплан пролетает мимо, белорусская купюра, деноминация, выезд з вусо, упряжка з аиста, трактор тягне назад, цирк державный, зубр, аўтапрабег. Карацей, накидывать усё, што асацыюецца менавіта з тэмай, пра якую я раблю, дапамагае мне ў выніку выбраць самыя выбітныя ці тыя ідэі, на якія мне хапае часу, рэсурсу. Але можна рабіць розныя ідэі, ад супермаленькай да супервялікай. Стварэнне калажоў – гэта цікавы, забаўляльны і тэрапеўтычны працэс. Не трэба баяцца эксперыментаў. Часам лепшыя ідэі прыходзяць выпадкова альбо падчас працы. Калаж складаецца з таго, што вы любіце, з таго, на што вам прыемна глядзець. Зазірніце глыбока ў свой тэлефон. Я ўпэўненая, у вас там цэлы архіў здымкаў, з якіх можна скласці новую рэальнасць. Працэс калажу – гэта своеасаблівая арт-тэрапія, падчас якой мы можам паглядзець на сваё мінулае, папрацаваць з архівам, пабачыць, што нам падабалася ў пэўны момант і пабудаваць новую рэальнасць. Што мне падабаецца больш за ўсё, так гэта тое, што тут не трэба думаць. Гэта ўсё на ўзроўні падсвядомасці, на body language. Калі ты разумееш, што добра спалучыліся розныя кавалкі, розныя формы, розныя ўспаміны, такім чынам, што ты чуеш сябе роўна і нічога не пераважвае. Калаж дае нам магчымасць спалучаць неспалучаемае, розныя формы, розныя маштабы, розныя памеры. Усё магчыма, нават тое, чаго вы ніколі ў жыцці не бачылі. І не бойцеся памыляцца. Давярайце сваёй інтуіцыі. Хутчэй за ўсё, яна мае рацыю. Паспрабуйце распавесці гісторыю ці падзяліцца сваімі пачуццямі пры дапамозе калажа. Можна вызначыць, што галоўнае, які аб'ект ці які суб'ект галоўны на вашым калажы, і вакол яго будаваць структуру ўжо, якая будзе яго падтрымліваць менавіта вашу ідэю першапачатковую, якую вы заклалі ў гэтую працу. А калі гледачы пабачаць вашу працу, гэта дадасць ёй яшчэ больш сэнсаў. Дазваляйце сабе ўсё і не абмяжоўвайце сабе ні ў чым. Вашая фантазія бясконцая. Усё, дзе мы маем межы, гэта інструменты, якімі мы карыстаемся. Гэта холст, альбо гэта аркуш паперы, альбо гэта экран кампутера, экран тэлефона. У астатнім вас нічога не абмяжоўвае. Вы можаце рабіць усё, што завгодна. Дазваляйце сабе ўсё і не абмяжоўвайце сябе ні ў чым. Вашая фантазія бясконцая. Насамрэч, нават і фармат нас не абмяжоўвае. Гэта можа быць папяровы калаж у галерэі ці лічбовы ва інтэрнэце і нават перанесеным на вопратку. Пагаворым і папрактыкуемся ў падборы розных матэрыялаў, з якіх будзе складацца новы калаж. Я люблю гэта рабіць самастойна, але таксама заўважыла, што адна галава добра, а дзве лепей. І сёння я буду рада запрасіць для сябе на гэты стол разважанняў мастака доктара Ой,
Ён з'яўляецца выяўленчым мастаком, які працуе ў розных тэхніках, малюе на розных павярхоўнасцях, на снягу, на сцяне, у кампуктары, на футболках. Рада я тебе павітаць, прыходзь, калі ласка, сюды. Здарова. Ну што, давай паглядзім, што тут можна скласці з усіх гэтых рэшткаў мінулага. Тут шмат розных матэрыялаў, і тэма, якую я б хацела тут закрануць, гэта гендерная роўнасць. Аб тым, як мы сябе адчуваем у гэтым свеце, такімі рознымі, такімі падобнымі, і як мы складаем са сваіх малых космасаў адзін вялікі. Добре, давай. Ну што, паказвай. Паказвай, глядзі, вось у меня тут ёсць старыя фотажурналы. Для мяне гэта нейкі новы опыт, экспірыенс, бо мне будзе вельмі цікава. Так, ну гэта прышпільна ў тым сэнсе, што добра працуе твой мозг такім чынам, што спалучаецца нібы не спалучальна, тут усё гэта легальна, няма ніводных нейкіх забаронаў, і таму пэўная ёсць свабода адпусціцца там, ад'ехаць у гэты космос. Калі бачыш нешта цікавае, можаш смела выразаць гэта адтуль. А як ты ўвогуле пачынаеш сваю працу? Калі вось да цябе прыходзіць такая першая ідэя, якую ты хочаш уже выканаць вось у паперы, то есть што адбываецца? Ну вось часцяком я збіраю матэрыял з розных журналаў. Раней у меня там былі цэлыя такія архівы розных і фотажурналаў, і нейкіх часопісаў мод, ці гісторыі, штосьці такое збірала па людзях. Адтуль можна было знайсці, але няма такога ў мяне, каб я адразу прыдумала ідэю, што тычыцца папяровых калажоў. Я думаю, што яно ў гэтым працэсе прагляду ўсяго, што ты бачыш, штосьці, што чапляе твой погляд, з гэтага пасля можна ўжо разам штосьці складаць. Штосьці адыдзе на пасля, а штосьці прыгадзіцца. То бок гэта такая праца ў моманце менавіта. І нараджаюцца новыя нейкія вобразы, кампазіцыі. Тобто ты, калі ось нешта гартаеш, ты такая, вау, класна, бачыш ідэю, там ось тут такая дельфін. Дельфін, вось тут дарога мне гэта падабаецца. Ведаеш, яна нібыта да чагосьці вядзе, і вось мы адтуль можам вылятаць кудысьці. Ну, то бок я вось гэтую бы, можа быць, напэўна, спрабавала. З'яўляецца нейкім цэнтрам твоей ідэі, а потым ты ўсё навальваеш і навальваеш. Ну так, трэба навальваць. Ну так клас. Хто калі-небудзь будзе навальваць? Так што мы робім, я беру вось гэтую аснову. Ты можаш браць, так, абсалютна смела. І ў калажы ж яшчэ добра, што не абавязкова карыстацца нажніцамі, ты можаш нават адрываць, некае там спалучаць. Я думаю, што мы сёння можам пабудаваць тут некалькі сцэнаў такіх, не абмяжоўвацца адной, і зафіксоўваць іх гэтыя кампазіцыі. Ты ўжо знайшоў яшчэ? Ну, глядзі, што тут ёсць. А я, дарэчы, узяла вось пакуль тут адно. О, бусла бярэм, так? Бяры бусла. Зараз будзе. А я вам зараз пакажу бусла. Дарэчы, я тут абрала яшчэ 2 чорных буслоў. Мы можам іх спалучыць. Давай. Добра, што ў калажы, магчыма, ўсё, што можна скласці некую нават абсурдную, немагчымую сітуацыю, і яна будзе мець права на існаванне. Праца цікавая. Праца цікавая і сітуацыя абсурду. Мне здаецца, гэта аснова мастацтва, калі ты з дапамогай нейкіх сродкаў табе падручных вылучаеш абставіны, у якіх ты, мабыць, некалі там знаходзіўся ці перажыў. Ну і потым ты глядзіш, назіраеш за гэтым неяк збоку, са стараны. Як гэта камічна магло быць? Ну вось я, дарэчы, так разглядаю, як ты апісаў свае фоткі, бо я разумею, што гэта пацверджанне таго, што рэальнасць такой была ў пэўны час. Канешне, ўжо адбываюцца розныя перабудовы, гэта толькі такі адбітак рэальнасці, якая была калісьці, там дата напісаная. Слухай, ён нібыта упікеў. Ого, імкнецца менавіта туды, Так, гэта бусел камікадзе. А, я думала, ён думае задзяўбіць іх, але з іншага боку, можа ён ляціць на іншую планету. Бачыш, як ужо сэнс змяніўся? Ой, дарэчы, прышпільна. Бачыш, ужо вось нешта вымалёўваецца, як кажуць, але пакуль фарбы мы не выкарыстоўвалі. Мы можам тут, дарэчы, гэта і адлюстраваць, што мужчыны таксама плачуць. Згодны. Гэта
Потрібна справа. Ну, я буду тоді виразати жіночий образ, а ти можеш мужчинський, типу, поміняємося. Давай поміняємося. Давай. Я хотів нешта намалювати з них ще потім. Давай. А що наогул таке бути мужиком? Да гэта складана. Слухай, ось зараз у больш такім осознаним узросце, мне здаецца, што ось тыя моманты, якія вось я праходзіў у дзяцінстве, на працягу ўсяго часу, калі я там жыву у жыцці, што карані гэтага вось такога мужчынскага, ведаеш, мужызма, маскуліннасці, аб'юзу ідуць з дзяцінства, ну і з выхавання, канешне. Але увогуле мы самі сябе, мужчыны, пагружаем у такія абставіны, калі нам трэба неяк выжываць у гэтым свеце адзін з адным. То есть это такі усе войны адтуль бяруцца, што мы нешта адзін аднаму патрэбна даказваць сваю моц, сваю перавагу ў чымсьці. Дамінацыю нібыта некую, ну нечым параўноўвацца. Вось, і гэты аб'юз у першую чаргу кранаецца толькі нас. Хто больш слабы, той і плохо сябе адчувае, скажем так, у гэтым свеце. Больш пакутвае. Так, і з гэтых людзей, якія адчуваюць сваю дамінантнасць, ужо гэтая звычка пазней у такім ужо дарослым узросце пачынае кранацца і жанчын. І такі вопыт вельмі таксічны, я б сказаў. Мне так падаецца, што у грамадстве наогул ёсць вось гэты момант ваінственнасці, некага пацвярджэння сваёй эмоцыі, яна так маніфеставаная у арміі, наогул у вайсковай галіне, у тым сэнсе, што там мужчыны сапраўды збіраюцца і праводзяць вельмі шмат часу разам, і там вучацца быць жорстокімі таксама. І гэта мне так шкада, што мір яшчэ на тым узроўні, што існуюць войны, існуе некае непагаджэнне, ці патрэба нешта камусьці штосьці даказваць, ці там быць такімі жаднымі да грашыма, да зямлі, да тэрыторыі, для нейкіх разуменняў. Хацелось бы, ведаеш, як тут жыць у нейкім космосе, дзе птушкі лётаюць, не ведаю. Вось тут аўтамабілі толькі стварылі, і вось ужо мужчына плача, што трэба ў армію ісці. Ой, ну тут ужо. Мне так падабаецца, што ёсць кантрасты, і адразу ўжо ўсё грае. Бачыш, я тут зрабіла, а яна ўжо нібыта крычыць зоркамі. Нешта маніфестуе жанчына. Неахвота неяк рабіць асацыяцыю мужчынаў толькі з... Ну, не толькі, а з гвалтам. Я часам думаю, што мужчынам так непроста ў тым сэнсе, што яны больш прыцягваюць увагу як нейкія злачынцы, я не ведаю, там хутчэй мужчыну праверыць на вуліцы. Мне так падаецца, што мы перад прыродай настолькі роўныя, у сэнсе таго, што яна кожнага з нас можа змыць, проста здмухнуць з гэтай там планеты проста за одну секунду, калі будзе гэта патрэбна, таму няма некага сэнсу так моцна за нешта спрачацца. Паміж самімі сабою я об этом кажу. Так, я разумею, но так я вось разважаю, ці ёсць у гэтым сэнс, калі мы ўсе там, ведаеш, пад гэтай луной, там гэта не бясконцы. Так, згодна. Слухай, што гэта ты рэжаш? Пакажы, калі ласка. Я вось гэта. Это ж твоя праца, так? Так. Сярод усяго этого... Всего гэтага беспарадку? Знайшлася твоя праца. Распавядзі, што гэта за праца? Это інсталяцыя ў Мінску. Была такая, называется «Усмешка», «Смайл». Мы так з дапамогай майго сябра выехалі зімой вось гэтай засенніцу, зрабілі такую інсталяцыю. Я там дома ўсё это зрабіў. А што ты зрабіў? Ці гэта сакрэт тэхнікі? Да не сакрэт. Просто пайшоў, купіў такую плёнку. З'явілася ідэя, холм клёвы, трэба зрабіць нейкі арт-аб'ект. Усмешку я яшчэ насіў у галаве з Грузіі, я там у мінулым годзе ездзіў. І мне падалося, што на нейкіх там холмах ці там горных склонах гэта будзе вельмі крута глядзецца, калі там у яго такі тварык з'явіцца. І вырашыў, што ў Мінску было прышпільна гэта зрабіць. Ну так, усмешку бачыць прыемна. Усмешку бачыць прыемна, тым больш холм. А гэта вось як? Гэта стрит-арт ці гэта natural арт? Слухай, мы вось так можам паспрабаваць. Хобаля. Трэба больш роўна. Я б сказаў, што такі natural. Вось, юпа.
Все, бачиш, як справляється хутенько? Ну, Зрозуміло. Яка добра ідея, звісно, подарувати людям таку усмішку серед зими, бо зиму тяжко это была часовая витримувати. инсталляция, бо это, ну, якби не экологично, супер было бы это все Покидать там. Поэтому Мгм. мы зробили, Полюбо сняли поглядели. и все, завезли домой. Ну. Мне она зараз там лежить. Я ще заховалася? Конечно. Може, этот журнал забрати, він скучний, или здесь эти мужики вось гэты... Заберем. Давай возьмем мужиков. Пам'ятаєш гэты журнал? Гэты часопіс, у мяне з яго ўсё і пачалося, дарэчы. Я вось так А. памятаю ў дзяцінстве, што мне так падабалася выразаць на гэтых занятках. Памятаю, конечно. Ну, я выразаю досыць карява гэту жанчыну, хочаш паглядзець. А яна бяжыць да зорак. Опача. Ну, я бы хацела стварыць нейкі вобраз чалавека таксама, але хацелось бы, каб ён быў зборны, каб у яго не было пола, ведаеш, не дзяліць нічога ні на мужское, ні на женскае, ну, а вось такое, каб гэта была такая квір-фігура, якая можа паказаць усё, ну, не было. Чалавечае у сабе незвычайнае і звычайнае разам. Я тут бачу некую пёструю такую карцінку. Можна неяк яе абарваць і зрабіць з гэтага вось тут другі гарызонт. Паглядзець, як яно пабудуецца, паглядзім. Будзе ніштяк. Будзе ніштяк. Я вось тут сабе дазволю гэта абарваць ужо такім не вельмі ахайным спосабам, проста каб была такая фішачка, разумееш, тут ёсць ужо некая абрэзалка, ну гэта можа дадаць. Глядзі, якія горы адразу бачыш. І вось мне падабаецца, што шмат што можа атрымацца выпадкова. Значит, такая агрэсіўная такая форма. Ну і што, яна не вельмі супер выглядае тут. Я часам раблю так, каб ужо не тое, каб нельга было адмяніць тое, што робіш, а хутчэй зафіксаваць, каб не было гэтых думак тыпу «А гэта бярэм ці не бярэм, гэта робім ці не робім». Ого! Дарэчы, яны могуць будаваць штосьці, можа, іншае. Ім можна туды прыдзелаць нейкі іншы аб'ект, разумееш? Цікава, што гэта можа быць. Мы можам, дарэчы, гэта урубіць у вось гэтай размову пра мужчынскі свет, у якім ёсць і слёзы, і некія там яшчэ штосьці. Вось, Давай. Тыпу, вось тут імкненне да нечага такога недасягальнага, але мы можам яго зрабіць вертыкальным. Хочаш, каб было больш месца, мы можам зараз яго развернуць, а гэтую зімовую да тваёй тут, напрыклад. Можа. Вось так. Ну. Глядзе, там ты бусел будзе ляцець. Так, працуе. Блин, бусел гэта заўжды. А, так? Ну, вось, каб не было кранання, можам трохі кампазіцыйна. А я думала, яго просто трохі аддзяліць. А гэтых разварочваем, тыпу. Ну, скласці тую ж кампазу, якая была. Вось, тут нейкія, бачыш, гэтыя мужчынскія перакананні. Чык. Мужички. Пацанскія слёзы сцікаюць. Здаецца, што, можа, яны не падыходзяць. Думаеш, не падыходзяць? Да не, неяк так. Занадта голыя? Занадта ўсяго, мне здаецца. Што можа вось лепш. Ну, давай. Ну, па стылю больш так, неяк. Яны вось разважаюцца нелёгкай мужчынскай долі. Там вось бусел. Назіраюць адзін за адным. Недзе бягуць, адкульсь збягаюць. Але вось тут патрэбен нейкі... О, нармалёк. Патрэбен нейкі вось кантрастны момант, каб мы разумелі, аб чым менавіта гэты калаж кажа. Што ты тут бачыш, распавядзі, цікава? Што мы находзілі? Ну так, ёсць некая ўжо... Ідэя з'явілася. Можа, дамоў туды дабавіць, каб было больш? Да, давай. Ну вось тут, напрыклад, ёсць дамы. А, ну вось. Тут ёсць... О, глядзі! Давай, хочаш выразаць, я выражу. Давай. Як вядома, гэта тое, што тут у аналагавай версіі калажу няма ніякага сэнсу спрабаваць нешта адмяняць, бо гэта не кампуктар. І хутчэй тут трэба фіксаваць усё, што робіш, каб гэты працэс не быў зусім ужо бясконцым. Таму прапаную тое, што ў нас тут ужо прамалявалася, мы можам гэта сумясціць разам і зафіксаваць. Проста каб у нас ужо не было гэтых ваганняў з боку на бок арэляў. Каб вы не каталіся, а ўжо пачыналі
Фіксаваць усё, што бачым. Ну і запрашаю цябе таксама прымаць удзел, можа, захочаш нешта дадаць са свайго. Ну, а як ты гэта робіш вось тут? Я роблю такім чынам, і гэта, можа быць, яшчэ трошкі трымае. Вось ёсць кавалак гэтага скотчу, і яго можна так скласці, ведаеш, каб ён А у нас стаў не было двайного? двухбаковым. І вось зараз гэта двухбаковы Знакаміты прыём. Так, Як так. зрабіць двухбаковы скотч? Ага. Як думаеш, мы тут давай ім трохі можа месца тут пакінем, вдруг мы нешта яшчэ, ці што, ці як, ці ўжо без Давай. гэтых ваганняў. Каб яны трымаліся, укалажыш, і ёсць прышпіл таго, што за конт вось гэтага аб'ёму папяровага. Вось што гэта такое? Нібыта адсюль хочацца нейкі дым, ведаеш, зрабіць. Давай У меня зробім. тут недзе быў нейкі. Вось, я вось тут дзесьці ўсе бачыла дым, можа з гэтага можна выразаць. Неяк так. Ну так, а гэты А гэты вось трошкі назад, а гэты наперад. наперад паміж гэтым, так? Так, вось, і будзе такая О, гульня гэтых. двухпланавасць. Угу. Ну, все, зафіксуем. Угу. Доктор-фіксатор. Доктор-фіксатор. Ось так ось. І тут ми йому так тух. Гэта менавіта тое, пра што ты казаў, нейкі вось погляд мужчыны на іншага мужчыну, намаганне паставіць сябе вышэй за іншага. Ну, штосьці такое спаборніцтва чалавечае. Так, слухай, можа паспрабаваць паказаць, што ў мужчыны ў галаве, яму ж можна вось так досыць добра адрэзаць гэтым давай гэты нож. Так не, можа... Можем адрэзаць яго замест мозгу будзе ляжаць. Змясціць у галаву, то есть палову вот з гэтай луны абрэзаць. Я думала, галаву адрэзаць і адчыніць яе, напрыклад. Так. Давай паспрабуем. Давай. Ось так? Ну так, ну давай так. Ну, опаля. Не, так можа трошечки наадварот. Так вот, вот так вот. Да, вот так вот. Там он так само цэлы свет, ёсць некая шэрая маса, бачыш? Гэта шэрае рэчыва. Прышпільна выкладаецца, дарэчы. Ну, некая культавая праца выходзіць. Слухай, ну гэта вельмі добрая падборка, магу казаць, но шчыра кажучы, што мы нармалёва папрацавалі. І з гэтым ужо можна далей працаваць, двігаць там нешта гэта ўжо пры дапамозе камп'ютарнай графікі. Давай гэта дафіксуем, і можа далей нешта паглядзім, што ў нас тут атрымалася накідаць. І вось гэта яшчэ шевеліцца, і яе можна... Хіба можна сюди засунуць, і ўсё ўжо. Не, я думаю, што хаць. Ну, можна зафіксаваць проста дзеля... Дымок? Угу. Давай. Ну што, гэта мы ўжо дасылаем у музей вуліцы Бразіл. Ось як прыгожа мы зрабілі. Што скажаш, класуха моя з першага класу? Падабаецца тебе моя праца? Так, гэта ёсць. Давай яшчэ тут штосьці. Давай вось тут змесцім яшчэ гэтую жанчыну, якую мы выразалі, якая крычала. Давай. У рупары нешта патрабавала ад гэтага жыцця. А можа ты не хочаш вазу сюды паставіць, вось тую знакамітую? Ну, дарэчы, можна, яна ж такая празрыстая. Я думала, дарэчы, кальку выкарыстоўваць дзеля таго, каб там можна нешта было гэта празрачнае, празрысты слой. Яна начы будзе такая на заднім плане. А давай мы можам толькі па квадраце выразаць, хочаш? Паспрабаваць пакласці. Ну, давай. Ну, мне здаецца, што будзе неяк прыгожа. Ну, маю надзею, чаго. Няма нічога, што гэта, што можа нас папярэдзіць аб адваротным. Угу. Ой, ну ведаеш, тут нават з гэтым фонам вообще нармалёва цікава. Цікава. Что, может, уголок срезать там. А я вам, можа, выразу гэтыя дамы, яны тут не пашкодзяць. Давай. Давай паспрабуем гэтыя дамы, яны больш, у іх колер такі паспакайнейшы. Да, норм. Ну, вось тут, бачыш, я ўжо крайне хутка
рэзала, але вось тут вот можна нешта накінуць тыя нейкія праблемы на гэтым белым свеце, з якімі сутыкаюцца мужчыны, жанчыны, што тут у нас можа быць. Глядзі, я тут 3 кропкі поставила, да рэчы. І ўжо пабудаваўся які-ніякі космас. Взявся. Ага, так, я просто... Може, все, я потягав. Ну, мне просто хочеться ніяких розвести, так, некий трохкутник. Трохкутник. Слухай, ну супер виглядає, вау, вау. Я б навіть хотіла гэта сфоткати. Я зараз ще глядzi, що зробила. Що, додаш нешта ще? Конечно. Давай, смело. Ну, зараз шмат легчэй шукаць плюсы, бачыш? Так. Супер, слухай, супер. Ну давай, ну як чуєш, поглядzi, гэта ж... Ну, я зараз зроблю, а потім зрозумію. Шкодувати не будеш? Ні, звісно. Ну ні, я думаю, що, до речі, добре. Норвіч. Ну? Ось є ще одна праця. У нас трималася. Ну що, потиснем ліву руку, колега? Так, бо ми обидва лявши. А зараз надышоў час перайсці з аналагавага свету, дзе мы збіралі матэрыялы, запісвалі ідэі на паперы, перайсці ў дыгітальны свет, дзе ў нас ёсць абмежаванне, але і ёсць магчымасці для варушняка, для таго, каб стварыць з нашых ідэяў статычных ужо непасрэдна відэа. Выявы для кожнай відэасцэны я збіраю ў фоташопе. І зараз Photoshop дадаў да сабе розныя распрацоўкі, якія тычацца штучнага інтэлекту, і гэта адзін з лепшых дапаможнікаў, якіх я сустракала за апошні час. Зараз не трэба выразаць усё так ці моцна правіць край кожнага аб'екту. Зараз ёсць магчымасць гэта рабіць хутка і пры дапамозе праграмы. То бок яна пралічвае, дзе знаходзіцца аб'ект і аддзяляе яе ад фону. І такім чынам вось я падрыхтавала гэтую сцэну, з якой можа складацца відэа. Я бачу, што ў мяне тут няма яшчэ фону адпаведнага такога добрага, які можа быць глыбокім такім, зрабіць нейкі космас тут. І я магу таксама звярнуцца да штучнага інтэлекту пасрэдствам таго, што я выдзелю адзін слой і напішу тут у радку, які мне прапаноўвае штучны інтэлект. І я магу задаць яму любую тэму, на якую ён можа мне нагенераваць выяву, некую карцінку, якая можа трапіць у моё пажаданае. Гэта таксама вельмі дапамагае ў тым сэнсе, калі вам трэба хутка зрабіць раскадроўку чагосьці, ці ўявіць сабе, як выглядае той ці іншы кадр, то можна напісаць усё, што ўяўляеце, і ўжо пасля бачыць, што ахвота дадаць, ці гэта падобнае, ці не падобнае да таго, што хочацца. Гэта дапамагае лепш уявіць, што ахвота рабіць, не прыбягаючы да Гугла ці да фота-відэастокаў. Карацей, пішу. Мне патрэбна тут, каб было начное небо з зоркамі. Я яго вось тут прашу проста нагенераваць мне. І чакаем некаторы час, ён яшчэ падумае і прапануе 3 варыянта, якія могуць пасаваць у якасці тла да маёй гэтай кампазіцыі. Ну вось выдатна, выглядае выдатна адразу, і можна паспрабаваць сюды далучыць нашых персанажаў і розныя вось гэтыя дробязі. Ну, што тычыцца яшчэ варыянтаў, мы можам глянуць, ёсць такія. Першы мне спадабаўся больш за ўсіх, але я бы трошкі там паправіла, спрабавала бы дайсці да кантрасту гэтага фона, каб аб'екты і суб'екты, з якімі мы працуем, каб яны былі больш заўважныя. Прышпільна, што можна тут таксама бачыць, як бы мы маглі змяняць у анімацыі колер неба праз перасоўванне паўзунка гэтага колеру. Бо статычная карцінка перастае быць статычнай. Кожны аб'ект на гэтай выяве пачынае быць асобным слоем, які можа варушыцца. Ён можа змяняць свае памеры, гэта можа дапамагаць зрабіць глыбіню у кадры, і гэта вельмі істотна важна, каб яны былі ўсе паасобку, у іх будзе тады нашмат больш магчымасцяў зачапіць глаз, зачапіць яго
варушняком. Напрыклад, вось зараз мы можам пабачыць, што нават пакуль гэты калаж будзе з'яўляцца на экране, уже ў пэўным сэнсе будзе распаведзена некая гісторыя. І ў нас для гэтага ёсць усе магчымасці распавесці гісторыю, толькі з'яўляючы калаж праз анімацыю на экране. Вось, напрыклад, мы бачым антычных мужчынаў, якія трымаюць планету, невядома, які гэта час, невядома, якая прастора, але як толькі мы, напрыклад, з'явім тут гэтыя дамы, досыць кантрасныя па часу ад суб'ектаў на выяве, гэта ўжо дадае сэнсы да ўсяго гэтага аповеду. Так, у нас тут дададзеныя вокі, жанчына бяжыць, то бок вось зараз, калі гэтая жанчына ўжо на версію ўсёй планеты, мы тут можам бачыць, каго гэтыя мужчыны падтрымлівалі і куды яна імкнецца дазор. Дзякуючы змене скейла, то бок маштабу выявы, таксама ствараецца некаторая магія, проста што мы таксама можам ляцець бліжэй да зор, вось такім проста чынам расцягваючы. Я бачу гэта тут у фоташопе, дзе амаль увесь час карцінка статычная. Вядома, што тут таксама можна рабіць пакадравую анімацыю, але праца ў фоташопе і змена маштабаў, змена перспектывы дапамагае мне ў працэсе прыдумлення сцэнарыю таго, як будзе ісці анімацыя. Такім чынам, пакуль я тут прыдумляю, я у асноўным записываю гэта ўсё ў дакументик для аніматараў ці для сабе, каб мець магчымасць планаваць, бо план гэта прастора для імправізацыі. І я лічу, што план з імправізацыяй нармалёва звязаны. Спачатку ты імправізуеш, пасля ператвараеш гэта ў план, пасля ўжо маючы план можаш адхіляцца ў новыя і новыя імправізацыі. Што тычыцца наступнага кадру з падобранымі аб'ектамі, тут таксама ёсць што уявіць і аб чым паразважаць і паглядзець, на што здольнае вось гэтае спалучэнне аб'ектаў. Нагадаю, што калаж дае нам магчымасць рабіць усё, што завугодна, усё, што мы захочам, ці то карыстацца штучным інтэлектам, каб ён нам распрацаваў нейкія дэталі гэтага калажу, і таксама пакідаць памяць аб тым, што гэта зробленыя з паперы карцінкі. То бок я магу не апрацоўваць гэты край, калі мне хочацца. У дадзеным выпадку я магу сабе гэта дазволіць, бо тут розныя тэкстуры кожнага файла, тут розныя колеры, і таму разбэшчанасць такая у сэнсе краёў кадра, краёў самого калажа, я лічу, што дазволеная. Мне падабаецца, што тут ёсць шмат кірункаў кампазіцыйных, дзе машына можа варушыцца наперад, проста павялічваючыся ў памерах разам з заднім планам гор. Машына, дарога, і гэта ўсё можа складаць для вока пачуццё варушняка. Тут шмат чаго можна падумаць, але бачна, што сэнс такі трохі разбуральны. Бачна, што ідзе дым, лётаюць птушкі, некая неспакойная такая сітуацыя, чалавек таксама ў кадры тут пакутвае і, магчыма, клюе сабе мозг гэтымі змрошанымі птушкамі, якія лятаюць. Карацей, усё больш сэнсаў адкрываецца тады, пакуль нешта робіш. Таксама калажом, акрамя вось гэтых некіх, не толькі сакральных, але таксама сакральных сэнсаў, тут можна казаць усё напрамкі. Калі хочацца маніфеставаць нешта, сказаць нейкае слова, задвінуць некую тэлегу, маніфеставаць сваё імкненне да лепшага жыцця, гэта ўсё можна сабе зрабіць тут. Вось тут у калажы прамым тэкстам. Ці нават прамымі лініямі. Але прамымі ў кампазіцыі гэта не вельмі слушная справа. Калі хочацца паказаць імкненне ўверх, наперад, то лепш за ўсё, калі лінія будзе накіраваная так, у палёт уверх, што дае і думкі, і месседжу ляцець наперад. І вось тут
У нас ёсць 3 такіх вакенцаў, якія ці то можна штосьці напісаць, ці аб нечым падумаць, як такія пазітыўныя афірмацыі, нібы шчасця, росквіту, здароўя, ці давайце жыць ужо сябрамі. Хочам быць роўнымі, хочам быць паважанымі, хочам быць любімымі. Усё, што вам заахвоціцца, вы можаце ў гэтым сваім уласным космосе пабудаваць, маніфеставаць і адпусціць у людзі, адпусціць туды гледача, які можа пачуць там сабе, ці паспачуваць вам, ці адчуць моц ад гэтага здымку, ад гэтага калажу менавіта, які складаецца са здымкаў, з адбіткаў у мінуласці, збіраецца новая рэальнасць, у якой мы аўтары шчаслівыя падзяліцца з гледачом.